Ну вы мне расскажите о Василе Быкова, который в школе учил и неплохо учил. Гости, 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 хтосьці ёсць няма кагосьці. Распугали портретистов в старом парке веб-дизайном. Вітаю! Гэта другі сезон проекта хэштег IMBY, і сёння я распавяду вам пра 2003 год. Не забудзьцеся падпісацца на гэты канал, і мы пачынаем. У радыёэфіры Беларусі ўрываецца хрыплаваты голас, які просіць не пакідаць слядоў на заснежаных дахах аэрапортаў. Не оставляй следов на заснеженных крышах аэропортов. Уладзімір Пугач прыехаў у сталіцу з Пінска, закончыў універсітэт і нават некалькі гадоў займаўся юрыдычнай практыкай, але душа працягвала гарнуцца толькі да музыкі. Некалькі гадоў ён эксперыментаваў у фарматах акустычнага рока, кантры і рытм-н-блюза, пакуль не сустрэў Романа Орлова, сына вядомага пісьменніка Уладзіміра Орлова. Странный, теплый октябрь, а мне дождя бы сушит, осень так быстро. Хлопцы вырашаюць граць зразумелы абывацелю гітарны поп-рок. Першыя песні новага складу «Веб-дизайн» і «Смотри» імгненна становяцца хітамі радыёэфіра. Распугали портретистов в старом парке веб-дизайном. Скользь наружная реклама, саквояжи, все в порядке, мама, я нормально. Пугач выкарыстоўвае ў сваіх тэкстах шмат навамодных слоўцаў, увесь час робіць адсылкі да сучасных трендаў і гаджетаў, згадвае артхаусныя фільмы. Крытыкі пішуць, што песні Пугача – гэта бессэнсоўны набор слоў, але папулярнасці гурта гэта не шкодзіць. Да канца нулявых Джэй Морс збірае аншлагі ў залах па ўсёй Беларусі, а і ганарары за выступлення на карпаратывах самыя высокія ў краіне. Калі ты адчуў сабе насамрэч папулярным, знакамітым? Ну, гэта прыкладна 2005 можа год, 2006. Нават не трэці? Не, ну, трэці гэта калі па радыё стаў веб-дизайн, там айсбергі, глядзі стала граць. Ну, у вас жа ўжо былі сур'ёзныя канцэрты? Не, былі, канешне, але калі ты выходзіш на вуліцу і тебе проста пазнаюць на вуліцы... Гэты момант. 2005-2006 Гэта было моё наступнае пытанне. Да. Як ты сустрэў гэтую папулярнасць, калі ўжо паход у краму за хлебам, які іншы? Ну, смешныя былі гісторыі, да, калі стаіць чарга ў магазине, у краме ты нешта купляеш, і там типа прадаўшчыца спачатку просіць там аўтограф, а людзі чакаюць. Говорит, этот, веслоухая принцесса. Не ёмка так, да. Ну да, прыкладна 2005-2006 год, перыяд медных труб. У 2003 годзе станцыя менскага метро, якая знаходзіцца пад плошчай Незалежнасці, раптоўна вяртае сабе папярэднюю назву і зноў становіцца плошчай Леніна. Наступная станция – Площа Ленина. Осторожно, двери зачиняются. Станцыя плошча Леніна была адкрыта ў чэрвені 84-го разам з іншымі станцыямі маскоўскай лініі і ў 92-м перайменавана ў плошчу Незалежнасці. Па словах начальніка тэхнічнага аддзела метрапалітэна, афіцыйнае рашэнне пра перайменаванне станцыі плошча Леніна ў плошчу Незалежнасці ніколі не прымалася, аднак былі вусныя распараджэнні кіраўніцтва мінскай мэрыі. І хаця фармальна станцыя называлася плошча Незалежнасці, усе надпісы і скульптуры на ёй па-ранейшаму мелі адносіны да правадыра сусветнага пралетарыяту. Па той прычыне, што станцыя з'яўлялася самай загружанай у менскім метро, а начны перапынак складаў усяго 4 гадзіны, палічылі, што рабіць касметычныя змены будзе складана, ды не было для гэтага лішніх грошай. Пры Лукашэнку аб магчымасці змен і ўвогуле забыліся, а ў 2003-м проста вырашылі сыграць на любові ўладара да савецкіх сімвалаў і вярнулі ранейшую назву, асабліва нічым гэта не аргументуючы. Па тэлевізары паказалі некалькі ток-шоу, дзе перайменаванне прагучала пад так званыя просьбы ветэранаў і пенсіянераў. Ніхто не стаў паглыбляцца ў сэнс перайменавання ў краіне, дзе Дзень незалежнасці адзначаўся 3 ліпеня і грамадства моўчкі ўсё праглынула. 27 траўня пачынаецца чарговы фінал Кубка Стэнлі. Нью-Джерсі Дэвілс гуляе супраць Анахайм Майці Дакс. У складзе магутных качак капітан зборнай Беларусі Руслан Салей. Ён стане першым і да гэтага часу апошнім беларусам, які згуляў у фінале Кубка Стэнлі. Не толькі Салей, сама каманда з Анахайма гуляе ў вырашальным раўндзе ўпершыню. У сезоне качкі толькі 3-й раз за сваю гісторыю трапілі ў плэй-офф.
Салей прапускае чвэрць сезона за траўмы і удзельнічае ў 61 матчы. Гульні ў постсезоне НХЛ становяцца для галоўнай хакейнай зоркі Беларусі сур'ёзным выпрабаваннем з-за адсутнасці вопыту. Тым не менш, Салей забівае пераможны гол у трэцім матчы, вяртаючы інтрыгу ў фінальную серыю. У выніку качкі прайграюць з лікам 4-3. Анахайм выйграе кубак у 2007-м, ужо без Руслана Салея, у першы ж сезон пасля яго зыходу з каманды. У фінальнай серыі Руслан згуляе 21 матч, закіне 2 шайбы і зробіць 3 галявыя перадачы. Па выніках сезона яго упершыню ў кар'еры прызнаюць лепшым хакеістам Беларусі. У мяне ў руках сапраўдная хакейная рэліквія. Гэта швэдар Руслана, у якім ён граў у 7-м матчы фінальнай серыі. Іх існуе толькі 4 асобнікі, адзін з якіх належыць удаве Салея. На маім канале ёсць выпуск пра беларускі хакей, якім вы дакладна зможаце ганарыцца. Абавязкова паглядзіце яго. 9 чэрвеня 25-гадовы мінчук Максім Мірны становіцца першай ракеткай свету ў парным разрадзе. 18 жніўня Мірны дасягае найвышэйшай кропкі ў адзіночным рэйтынгу 18-га месца. Як Зверава выключна Наташа, так і Мірнага называюць толькі Макс, нават на афіцыйным узроўні. Рост Мірнага 196 сантыметраў. Калегі называюць яго зверам. Уладальнік наймагутнай падачы, адзін з нямногіх, хто на пачатку 21-га стагоддзя працягвае гуляць у стылі surf and volley. Мірнаму папросту няма роўных у парным разрадзе. За сваю кар'еру ён выйграе 53 турніры ATP, 52 з якіх парныя. Свой першы тытул серыі Вялікага шлема ён заваюе ў 98 годзе разам з 16-гадовай амерыканкай Серэнай Уільямс. На алімпійскіх гульнях 12-го года ў Лондоне Мірны выйграе золата ў міксце ў пары з першай ракеткай свету Вікторыяй Азаранкай. Ён завершыць кар'еру ў 41 год, зарабіўшы на корце амаль 12 мільёнаў даляраў. Сябры, дзякуй вам за тое, што глядзіце мае выпускі, ставіце лайкі, пішыце каментарыі, дзеліцеся гэтымі выпускамі са сваімі сябрамі. Калі вы хочаце падтрымаць мяне і мой праект, вы можете заданаціць мне праз сервіс Buy Me a Coffee. Спасылка ў апісанні да гэтага роліка. Вялікі вам дзякуй. 22 чэрвеня на 80-м годзе жыцця ад раку страўніка памірае адзін з галоўных беларускіх літаратараў 20-го стагоддзя, народны пісьменнік Беларусі Васіль Быкаў. З 98-го года Быкаў жыў у эміграцыі, спачатку ў Фінляндыі, затым у Германіі, потым у Чэхіі. Пра тое, як лукашысты выжывалі Быкава з Беларусі, вы можаце паглядзець на маім канале ў выпуску пра 98-й год. Ужо безнадзейна хворы Быкаў вяртаецца ў Беларусь за месяц да скону, каб памерці на роднай зямлі. Персона Быкава, а цяпер яго смерць надзвычай нязручнай для афіцыйнай улады. Адзін з самых вядомых беларусаў мінулага стагоддзя, ён адкрыта падтрымлівае апазіцыю і крытыкуе Лукашэнку. Аўтар бестселеру пра Вялікую Адчынную вайну з'яўляецца прыхільнікам бел-чырвона-белага сцяга і на абвінавачванне ў выкарыстанні яго немцамі парыруе: «Немцы і штаны насілі, дык што ж нам цяпер штаны не насіць?» Развітанне з народным пісьменнікам адбываецца 25 чэрвеня ў Мінску і па маштабе супастаўна з пахаваннем Машэрава ў 80-м. У жалобнай працэсіі прымаюць удзел дзесяткі тысяч чалавек. Лукашенка развітанне і пахаванне ігнаруе. Замест яго ў дом літаратара прыязджае міністр культуры Леанід Гуляка. Труна Быкава пакрыта нацыянальным бел-чырвона-белым сцягам. Гуляка прапануе замяніць яго на дзяржаўны чырвона-зялёны, сваякі Быкава адказваюць адмовай. Раззлаваны міністр называе пахаванне палітычнай акцыяй і з'язджае. Труну з целам народнага пісьменніка праносіць на руках ад дома літаратара да ўсходніх могілак. Услед за труной ідуць тысячы чалавек з нацыянальнай сімволікай. Станіслаў Шушкевіч называе такую рэдкую магчымасць апошняй заслугай Быкава. Лукашенка не даруе Быкаву, на чых сціхах он вырас, і пасля смерці. Ніякіх перайменаванняў у яго гонар зроблена не будзе. Василь Быков. Действительно, я на его стихах, произведениях учился. Я ему ничего плохого не сделал. Прозу, Александр Григорьевич. Да, и стихи тоже. Прозу. Не стихи не писал. Ну, неважно. Ну, вы мне расскажите о Василе Быкове, который в школе учил и неплохо учил. 25 чэрвеня, у дзень пахавання Васіля Быкава, з'яўляецца пастанова за подпісам прэм'ер-міністра Геннадзя Навіцкага аб ліквідацыі гуманітарнага ліцэя імя Якуба Коласа. Беларускі гуманітарны ліцэй імя Коласа быў заснаваны ў 90-м годзе і месціўся па адрасе на Менскай вуліцы Кірова. Выкладанне вялося выключна на беларускай мове, а яго нязменным дырэктарам усе гады існавання быў Уладзімір Колас.
Ідэалогія ліцэя і яго ўнутраны парадак дня цалкам разыходзіліся з афіцыйным курсам рэжыма Лукашэнкі. І невыпадкова першыя спробы зачыніць ліцэй пачаліся яшчэ ў 96 годзе. Спачатку кіраўніцтва запатрабавалі дакументы на права валодання памяшканнем, потым была спроба размесціць у ім палац моладзі. Вясной 2003-го заснавальніка і дырэктара Владзіміра Коласа прымусова замянілі на чыноўніцу Тамару Шарбацевіч, якая не мела вялікага вопыту ў педагогіцы і кепска валодала беларускай мовай. Калектыў ліцэя новую начальніцу не прыняў і адмовіўся працаваць пад яе кіраўніцтвам. Апошні цвік у века труны незалежнага ліцэя быў загнаны менавіта ў дзень пахавання Быкава як помста за марш па галоўным праспекце з нацыянальнай сімволікай. У будынку ліцэя размесціўся суд цэнтральнага раёна, у якім былыя ліцэісты ў будучым будуць атрымліваць тэрміны. Пазбаўлены будынка, ліцэй працягнуў працу ў падполі. У перыяд з 2003 па 2016 год яго скончылі больш чым 200 студэнтаў. 1 ліпеня Мінгарвыканкам завяршае сваю шматгадовую барацьбу з індывідуальнымі прадпрымальнікамі элегантнай перамогай. З вуліц сталіцы прыбраныя ўсе кіёскі. А частные гаражи мы снесем, как уродующее лицо города. Прыкладна гэтай жа логікай прыкрываюцца і мінскія чыноўнікі. Кіёскі прыбіраюць для паляпшэння эстэтычнага ўзроўню гарадскога асяроддзя. Больш відавочная версія – даўняе жаданне Лукашэнкі паціснуць руку апошняму прадпрымальніку і знішчэнне прамых канкурентаў дзяржаўных крам. Считаю, что частный бизнес, если он будет развиваться в нашей республике, будет способствовать созданию новых рабочих мест. Чем больше будет развиваться частный бизнес, чем мы будем лучше жить. Но если бы мне предложили хорошее место, я бы ушел. Именно в частный бизнес ушел бы. Мінгарвыканкам прыняў рашэнне яшчэ ў студзені 2002-го. Прыватнікам далі 1,5 гады на тое, каб сабраць манаткі да дня X. На пытанне пра кампенсацыю страт адзін з чыноўнікаў адказаў: гэта не прадугледжана. Усе прадпрымальнікі былі загадзя папярэджаныя, што гаворка вядзецца пра ўсталёўку часовых аб'ектаў. На пачатку нулявых у Менску налічваецца каля 3000 кіёскаў. Сотні тысяч мінчан штодня купляюць у іх піва, цыгарэты, шакалад, жуйкі, прадметы асабістай гігіены, аўдыёкасеты, відэакасеты і іншыя. Кампанія па зносе кіёскаў пачынаецца яшчэ тады, але выклікае масавы супраціў. Гэта мітынгі, пратэсты, негатыўная рэакцыя ў СМІ. Штомесяц кожны кіёск плаціў 150 еўра адзінага падатку, а калі ў ім прадаваліся яшчэ і імпартныя тавары, то 225. Акрамя гэтага іпэшнікі плацілі за вывад смецця, рабілі адлічэнні ў фонд развіцця раёна і ў фонд сацыяльнай абароны. У ліпені сталіца страціла каля 1 мільярда рублёў, але асалода ад перамогі над дробным бізнесам была нашмат больш каштоўнай. Пасля зачысткі выжывуць толькі шапікі Белсаюздруку і хутка смачна. Новы мінскі мэр Мікалай Ладудзька рэзюмуе: ад закрыцця кіёскаў Мінск нічога не страціў. 17 ліпеня выходзіць другі нумарны альбом гурта Крамбамбуля пад назвай «Каралі раёну». Понаехала гостей з іншаземных областей, не няправільных гасцёў з іншаземных областёў. Крамбамбулю па праву можна назваць супергуртом. Тут салююць 3 самыя вядомыя рокеры краіны. Гэта Лявон Вольскі, Сергей Міхалок і Аляксандр Кулінковіч. Дэбютны альбом Крамбамбулі пад назвай «Застольны» выйшаў год таму і асаблівага фурору не выклікаў. Больш-менш засвяцілася ў эфіры песня «Абсент». Астатнія песні пра алкагольныя напоі эксперты палічылі свавольствам. Учора ці сёння яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё лето цемна і веры няма сабе. Белгазета вынесла новаму тварэнню Вольскага суровы прысуд. Ні кроплі рока, суцэльны шынок. Дарма, што дарагі і замежны. Ды і музыкі, уласна, тут таксама няма. Вольскі вырашыў згуляць у медыйнасць і паклікаў у праект сваіх сябрукоў па рок-н-рольных 90-х. Альбом запомніўся песнямі «Люблю», «Марскі чалавек», а асабліва самым галоўным хітом у гісторыі Крамбамбулі «Госці». У кліпе на гэтую песню зняліся велагоншчыца Наталія Цэлінская, плаўчыха Александра Герасіменя, футбалісты Александр Хацкевіч, Александр Глеб і Геннадзь Туміловіч. Гості, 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 хтосьці ёсць, няма кагосьці. Гості, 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 хтосьці
Гэтым разам Белгазета адзначылася большай прыхільнасцю. Калі першы дыск быў пра алкаголь, то гэты пад алкаголь, а спалучэнне народнага вакалу Міхалка з інтэлігентным голасам Вольскага сапраўды термаядзернае. Пасля выхаду альбома Крамбамбуля стане адным з самых запатрабаваных гуртоў на беларускіх карпаратывах, што дапаможа Вольскаму перажыць цяжкія часіны пасля таго, як асноўны гурт трапіць у чорныя спісы. Сябры, калі вы ўжо паглядзелі некалькі або ўсе выпускі майго канала #MBY, пэўна, вам падабаецца і крыніца. Гэта моя кніга, па якой я і здымаю гэты праект. Калі вы хочаце падтрымаць мой праект, вы можете набыць яе і паставіць яе на сваю палічку, каб яна задавальняла ваше вока і вашы веды ў найноўшай гісторыі Беларусі. Спасылка на набыццё ў апісанні да гэтага роліка. У 2003 годзе Беларусьфільм выпускае рэдкую для сябе вялікую стужку, прысвечаную княгіні Анастасіі Слуцкай. Галоўную роль грае 25гадовая актрыса купалаўскага тэатра Святлана Зелянкоўская. Яшчэ ў савецкія часы Беларусьфільм за неймаверную колькасць фільмаў пра вайну ў народзе атрымаў з'едлівую мянушку «Партызан-фільм», а пасля распада Саюза сітуацыя стала зусім безнадзейнай. Таму выхад на экраны гістарычнай драмы з бюджэтам у $750 000 стаўся даволі прыкметнай падзеяй у культурным жыцці рэспублікі. Дзеянне фільма адбываецца на пачатку 16 стагоддзя. Пасля смерці мужа княгіня Анастасія ўзначальвае абарону Слуцка ад набегу крымскіх татар. Галоўны персанаж, як выявілася, не самая папулярная постаць у гісторыі Беларусі. Пра жыццё рэальнай Анастасіі звестак мала. Невядома, дзе яна нарадзілася, дзе і як яна памерла. Напрыканцы 15 стагоддзя была выдадзена замуж за князя Сямёна Слуцкага, пасля смерці якога ўлада перайшла да яе. У пачатку 16 стагоддзя некалькі разоў паспяхова адбівала набегі татар, пасля чаго ўлада перайшла да яе сына Юрыя, а далейшы лёс самой Анастасіі застаецца невядомым. Ад пачатку бюджэт фільма складаў цэлы $1 000 000, але кліпмейкер Уладзімір Янкоўскі, выдаткаваўшы чвэрць сумы і усвядоміўшы, што нармальную якасную гістарычную стужку еўрапейскага ўзроўню за гэтыя грошы не зняць, адмовіўся ад праекта і пакінуў яго на волю лёсу. Міністэрства культуры угаварыла аператара стужкі Юрыя Ялхава стаць новым рэжысёрам і закончыць здымкі з рэшткамі бюджэту. Маўляў, няхай будзе як ёсць. Фільм прыйшлося здымаць у бутафорскіх дэкарацыях з прымусовай масоўкай. Яго не здолелі выратаваць нават эратычныя сцэны з Зеленкоўскай і стрэптызёрам Тарзанам. Рекомендую. Классический сюжет. Срамота. У наступным годзе Беларусьфільм прадаў эксклюзіўныя правы на фільм расійскай кампаніі ўсяго за смешныя $8,5 000. Стужка была перавыдадзена ў Расіі пад назвай «Княгіня Слуцкая». Адзінымі, хто сапраўды выйграў ад гэтага фільма, сталі выканаўца галоўнай ролі Зелянкоўская і акцёр Анатоль Кот. Іх кар'еры пайшлі ўгару. 12 кастрычніка па адрасе music.from.by.net пачынае працаваць музычны веб-партал Тузін Гітоў. Яго стваральнікі – праграміст Анатоль Лазар, які хаваецца пад нікам «Вецер механічны», і двое маладых журналістаў Сергей Будкін і Алексей Менчонак. Партал надае ўвагу толькі музыцы, якая створаная ці запісаная на тэрыторыі Беларусі. Мова выканання значэння не мае, перавагу даюць беларускамоўным выканаўцам, але дзейнасць рускамоўных і англамоўных гуртоў таксама асвятляецца як мае быць. Публікуецца афіша бліжэйшых канцэртаў у Менску, таксама аператыўна дадаюцца свежыя навіны жыцця саміх музыкантаў. Галоўная фішка партала – інтэрнэт-галасаванне, дзе кожны тыдзень наведвальнікі сайта могуць выбраць лепшую, на іх погляд, песню з 12 кампазіцый. Нездарма рэсурс мае назву «Тузін». Доўгія гады Тузін заставаўся адным з самых галоўных музычных сайтаў краіны са штомесячнай аўдыторыяй больш за 50 000 наведвальнікаў. Дзякуючы арганізацыйнай і інфармацыйнай падтрымцы Тузіна будуць праводзіцца рок-фестывалі і зборныя канцэрты, выдавацца зборнікі на CD. Сайт праіснуе да канца 2020 года. плачуць. 12 лістапада у канцэртнай зале Менска адбываецца канцэрт-прэзентацыя другога ў гісторыі незалежнай Беларусі музычнага трыб'юта.
Услед за песнярамі прысвячэнне ў свой адрес атрымлівае самы папулярны гурт мінулага дзесяцігоддзя – Незалежная Рэспубліка Мроя. Где ж ты, где мой поветраны шар? Аўтарам ідэі трыб'юта з'яўляецца заснавальнік беларускай музычнай альтэрнатывы Віталь Супранович. Віза НРМ выходзіць на аўдыёкасетах і кампакт-дысках і ўтрымлівае 21 кавер на песні Лявона Вольскага. Каверамі ад калег па цэху публіку не здзівіш, таму слухачоў шакуюць найперш версіі прадстаўнікоў поп-сцэны. Самыя нечаканыя каверы на альбоме – гэта поп-версія «Тры чарапахі» ад гурта «Краскі» і «Тры чарапахі 2» ад вакалісткі гурта «Лета» Ані Богдановай. Шмат хто са слухачоў здзіўлены наяўнасцю іншых гуртоў поп-цэха, такіх як «Цяні Талкай» ці «Лепрыконцы». Прэзентацыя візы робіцца апошняй вялікай падзеяй для гурта ў бясхмарныя часы. Ужо праз паўгады НРМ упершыню патрапяць у чорныя спісы, а праз 3 гады запішуць свой апошні альбом у залатым складзе. Наступны год – 2004. Беларусь упершыню трапляе на Еўрабачанне, а моладзевая футбольная зборная на чэмпіянат Еўропы. Чорныя спісы беларускіх музыкаў і чорны бумер ад Сярогі. Лукашенка дазваляе сабе кіраваць пажыццёва. Сергей Михалок робіцца качком, памірае Іван Шамякін, Бялькевіч ажаніўся з Віяграй, забіты Вераніка Чаркасава, краіна слухае без білета і Аляксея Хлястова. Да сустрэчы!